Інтэрактыўную пляцоўку для дзяцей, выставу унікальнай пажарнай спецтэхнікі рыхтуюць супрацоўнікі МНС для гасцей удзельнікаў абласнога свята кірмашу працаўнікоў вёскі Дажынкі 2017. Ратаўнікі абяцаюць прадэманстраваць у Дуброўні небывалыя па сваіх маштабах паказальныя выступленні з прыцягненнем авіяцыі. У самым цэнтры свята будзе дзейнічаць бэйбі-зона з конкурсамі, гульнямі і карыснымі прызамі. Не толькі дзеля забавы, а для выпрацоўкі правільных паводзін у надзвычайных сітуацыях. Інтэрактыўная пляцоўка будзе працаваць пад дэвізам «Ганарымся, што навучылі». Это интерактивная площадка, и данное направление оно позволяет обучать и взрослых, и детей в такой нестандартной, скажем так, манере. Это где-то игровая ситуация, где-то это, наоборот, какая-то ситуация, которая моделирует чрезвычайную ситуацию. Ну, конечно же, в рамках того, что мы можем показать, для того, чтобы это не было потрясением ни у детей, ни у взрослых. Надеюсь, что всем это будет приятно, потому что это может пригодиться нашим детям и в том числе взрослым при обучении своих детей, потому что будут разыграны различные ситуации, в том числе как вызвать службу спасения, как действовать в той или иной ситуации. Акрамя таго, супрацоўнікі абласнога ўпраўлення МНС запэўнілі, пры падрыхтоўцы да дажынак яны пракантралявалі выкананне пажарнай бяспекі на ўсіх аб'ектах Дуброўна, каб свята кірмаш працаўнікоў вёскі прайшло без аніякіх надзвычайных сітуацый.